Вітання, даражэнькі! З вами Зух Димыч, і сёння я буду чытаць чарговую главу каханка великай медведицы Сергея Пісецкага, 6. Маленькая просьба перад пачаткам падкаста. Калі вам падабаецца мои чытанкі і гэты фармат, зрабіце пару крокаў для того, щоб гэтыя відэа лепш прасоўваліся. Для гэтага не толькі важны прагляд, а яшчэ вельмі дапамагае падабайка і камент. Хаця б дзякуй. Я думаю, гэта не складана. І, канешне ж, буду вельмі ўдзячны за падпіску. Итак, поехали. Восень. Золото висит на дрэвах. Золото лунае ў паветры. Золото шапоча под ногамі. Навокал мора золота. Крочым па залатых кілімах. І гэты сезон, калі глухія восеньскія ночы надоўга атуляюць зямлю, таксама называецца залатым. Граніца кіпіць жыццём. Партыя за партыяй, ноч у ноч перамытнікі ідуць за граніцу. Яны працуюць шалёна. Ім ледзьве хапае часу на прапіванне заробленых грошай. Амаль не бачым дзённага святла, бо ўдзень спім пасля доўгай працоўнай ночы. Я схуднею і ўчарнеў. Трафіда таксама. Аднак я стаў нашмат здаравейшы і мацнейшы, чым тады, калі ўпершыню апынуўся на граніцы. Зараз для мяне 30-кіламетровы пераход ноччу, сляпую, з 30-40 фунтавай ножкай на плячах, проста забава. Быў ужо за кардонам 11 разоў. Некалькі разоў нас абстралялі. Калі ўпершыню ў цемры пачуў свіст куль, мне чамусьці зрабілася весела. Ведаў, што трапіць ноччу ў мяне цяжка. Зрэшты, нават не дбаў пра сябе. Калі мы выходзілі ў дарогу, і па некалькі, часамі больш, чым дзесяткам людзей знікалі ў змроку, дык мне здавалася, што мы крочым, нырнуўшы ў ваду. Як маракам нам пагражалі усялякія небяспекі. Але мы спрытна абміналі іх і даплывалі да прыстані. Калі вечарам у глухую восеньскую ноч адкінуць на даўжэйшым адрэзку граніцы павалоку змроку, дык мы б убачылі партыі перамытнікаў, якія цягнуцца да граніцы. Ідуць у 3, у 5 і нават дзесяткам і больш дзесятка. Большыя групы вядуць машыністы, якія дасканала ведаюць мяжу і пагранічча. Меншыя ходзяць пераважна на ўласную руку. Ідуць нават жанчыны, па некалькі адразу, каб за золата, срэбра і даляры купіць у Польшчы тавараў і з ліхвой прадаць у саветах. Ёсць і ўзброеныя групы, але іх не шмат. Зброю перамытнікі не носяць. А калі хтосьці з іх бярэ з сабой комін, дык пры затрыманні, калі бачыць, што мае справу не з хамамі, абрэзаў якіх перамытнікі больш за ўсё баяцца, тады адкідае зброю ад сябе. Са зброяй ходзяць Аленчукі, Сашка і некаторыя іншыя перамытнікі, што маюць на тое вельмі важкія падставы. Адхінуўшы заслону змроку на паграніччы, мы ўбачылі акул граніцы, сялян, якія з абрэзамі, карабінамі, рэвальверамі, сякерамі, віламі і нават каламі ў руках цікуюць здабычу. Часам убачылі б і дыверсійную банду ў складзе дзесятка ці некалькіх дзесяткаў людзей, узброеных рэвальверамі, карабінамі, гранатамі, а зрэдку і кулямётамі. Бачылі б мы і канакрадаў, што перавозяць коней з Саветаў у Польшчу і з Польшчы ў Саветы. Нарэшце, мы б убачылі нязвыклую постаць чалавека, які самотна перамервае пагранічча і пераходзіць мяжу. Найчасцей ідзе самымі небяспечнымі дарогамі. Крочыць з рэвальверамі ў руках, з гранатамі за пасам, з кінжалам на баку. Гэта шпіён. Стары, загартаваны, цудам ацалелы ў дзесятках сутычак, рашучы, нібы д'ябал, да шаленства смелы перад граніцай. Перамытнікі і стражнікі, агенты ўсіх падраздзяленняў выведкі і контрвыведкі, сяляне, все яго баяцца. Зловіць перамытніка – запаветная мара.
Але ўзбіцца на такую сатану найстрашнейшая справа. Убачылі б і шмат іншых цікавых рэчаў. Пра некаторыя з іх раскажу далей на працягу маей аповесці. Я ад нейкага часу моцна пасябраваў з Петрусём-філосафам. Гэты малады хлопец, гадоў 19, мае такія незвычайныя вочы, уважлівыя і спакойныя. Ніколі не заўважаў, каб Пятрусь піў гарэлку або гуляў з хлопцамі ў мястэчку. Безумоўна, і ён піў, аднак рабіў гэта адно, каб пагрэцца, або для гумару, але не для забавы ні ў коім разе. Не жартаваў, амаль заўсёды маўчаў і не прымаў удзелу ў агульных размовах. Калі ж яго пра штосьці пыталіся, адказваў паважна, ёмка. Заўважыў, што нават у дарогу бярэ з сабой кніжкі, якія, як толькі меў час, чытаў. Каля яго заўсёды трымаўся Юлік-вар'ят, і яны пра нешта размаўлялі. Ад хлопцаў я чуў, што Пятрусь адукаваны і што ён асеў на паграніччы ў 1920 годзе, калі падчас наступу Чырвонай арміі на Варшаву згубіў бацьку і маці. Разам з Юлікам-вар'ятам ён жыў у аднаго эмігранта, мужанскага, які танна і добра рамантаваў гадзіннікі і якога лічылі дзівяком. Як пачалося маё сяброўства з Петрусём-філосафам, раскажу больш падрабязна. Я ўжо прыгадваў, як Юзік Трафіда паказаў на небе 7 зорак, што некалькі разоў дапамагалі мне адшукаць дарогу з-за граніцы. Вельмі прыцягвалі яны мяне. І калі на небе не было хмар, глядзеў туды, і мне было так весела, нібыта глядзеў у вочы самаму лепшаму прыяцелю. Затое, калі неба засцілі хмары, мяне адольваў смутак. Аднойчы ў прыгожую ціхую ноч, калі неба іскрылася зоркамі, я звярнуўся да Ванькі бальшавіка, які, абапёршыся на кінутую траву ножку, адпачываў непадалёку ад мяне. Дакладна паказаў яму тыя 7 зорак. Калі ён нарэшце ўцяміў, пра якія зоркі кажу, дык запытаў: «Ну, бачу іх. І што з таго? Што яны нагадваюць табе сваім выглядам?» Гледзячы прыжмуранымі вачыма ў неба, бальшавік доўга маўчаў. Пасля надзьмуў вусны і вымавіў: «Гуся! Тлустага гусака з доўгай шыяй». Гэта мяне абразіла. Раптам убачыў, што ён мае вушы, якія брыдка тырчаць. Доўгі сіні нос, толстыя вусны, і што ён дурань. Адчуў нават фізічна агіду, болей з ім не размаўляў. Іншым разам задаў гэтае пытанне Фэльку Марудзе. Ён доўга не мог зарыентавацца, пра якія зоркі пытаюся. Калі ж урэшце зразумеў, дык адказаў: «А, бачу, гэтую каструлю». Ён мяне раззлаваў. Яму заўсёды ў думках толькі каструлі з ежай. Урэшце, што пытацца пра зоркі ў людзей, якія не глядзяць на неба і за гарэлкай і жратвой нічога іншага не бачаць. Доўга наважваўся запытацца пра гэтыя зоркі ў Петруся-філосафа, які імпанаваў мне сваім выглядам і разважлівасцю. Аднаго разу надарылася добрая магчымасць, і я звярнуўся да яго з гэтым пытаннем. Пятрусь у момант зразумеў мяне і адказаў: «Гэтыя зоркі маюць агульную назву сузор'я, называюцца Вялікі воз». «Вялікі воз?» — радасна паўтарыў я. «Так, ёсць яшчэ адна назва, лацінская — Урса Майор. Гэтага я не разумею. Яно азначае «Вялікая мядзведзіца». І гэта праўдзівая назва сузор'я. Вялікая мядзведзіца. Вялікая мядзведзіца! Як вучоныя людзі маглі даць ёй такую цудоўную назву? Вялікая мядзведзіца, паўтараў я з захапленнем. «Пан цікавіцца зоркамі?» — запытаўся Пятрусь. «Магу пазычыць кніжку па касмаграфіі. Там прачытае пан шмат чаго цікавага пра зоркі». «Не, не трэба», — адказаў я. Мяне зацікавілі толькі гэтыя зоркі.
Ад таго выпадку я пасябраваў з Петрусём філосафам і яго неадлучным кампаньёнам Юлікам вар'ятам.